слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – прымета часу. Свет, у якім мы жывем, не раз трэсла. Мы не гаворым аб войнах, землятрусах, вывяржэннях вулканаў, тарнада, іх не пералічыць. На нашых вуснах і на нашых тэрыторыях былі такія падзеі, як Аўгустоўскі путч 91, біржавы крах 2008, каранавірус 20, вайна 22. Час моцна змяніўся. Большасць нашых слухачоў нарадзілася ў савецкі час. Страшна ўспамінаць чэргі, войны за каўбасу ці адзенне. Не ва ўсіх дамах і кватэрах стаялі хатнія тэлефоны. Хочаш убачыць чалавека – шукай яго. У савецкі час людзі былі аднолькавыя – абутак, адзенне, стыль. Я нядаўна знайшоў фота маёй мамы з 80-х. На ёй італьянскія боты, імпартнае паліто і скураная торба з-за мяжы. Яна адрознівалася. Сучасны свет звузіўся. Інтэрнэт наблізіў нас адно да аднаго. Інфармацыя стала даступна. Дзякуючы YouTube і Google увесь свет стаў змяшчацца на далоні. Табе трэба нешта прыгатаваць, лепш зразумець нейкі факт гісторыі, адправіцца ў падарожжа, даведацца, як разабраць ноутбук альбо памяняць апору ў аўтамабілі. Знайсці можна практычна ўсё і хутка. Раней дзіця супакойвала дзіцячая соска ці мамчын голас, а зараз мабільны тэлефон, новая серыя мульцікаў ці чарговая гульня. Магчымасці сучаснага смартфона значна больш, чым ва ўсёй касмічнай праграмы «Апалон». Каб высадзіцца на месяц у 1969 годзе, амерыканцам дастаткова было б магчымасці мабільнага. Сярэднестатыстычны чалавек зазірае ў свой смартфон 150-300 разоў у дзень, а 46% жыць не могуць без сваёй прылады. З'явілася новая фобія – намафобія, боясь застацца без мабільнага. Людзі з ім усюды. Уявіце сабе, толькі ў Великабрытаніі штогод у прыбіральню падае каля 100 000 мабільных тэлефонаў. Мы сталі жыць лепш, але мы не сталі лепш. Мы сталі разумнее, але не сталі мудрэй. Паглядзіце, што сталася з інстытутам сям'і. Павальны развод. У 1950-х годах на 75 000 шлюбаў у Беларусі прыпадала 1500 разводаў. Сёння на 61 000 шлюбаў 33 000 разводаў. Мы жывем падчас адсутнасці аўтарытэтаў. Апошняя літара алфавіту заняла першае месца. Я і маё галоўнае. Да таго ж, сёння жадаць нармальна. Любое твоё жаданне здзяйсняльна. Ёсць крэдыт, растэрміноўка, доўг. Навошта чакаць, калі можна атрымаць усё і адразу? Сёння штучны інтэлект урываецца ў наша жыццё. Ужо становіцца складана зразумець, дзе сапраўднае, а дзе ілжывае. Нам сталі лепш зразумелыя папярэджанні пісання. Ісус сказаў, дзеля памнажэння беззаконня у многіх асцюдзянее любоў. Павел папярэджваў, у апошнія часы некаторыя адыдуць ад веры. Будзе важна шмат што, але не галоўнае. Апостал і місіянер язычнікаў Павел пісаў, што прыйдуць цяжкія часы. Паслухайце. Ведай жа тое, што ў апошнія дні надыдуць злыя часы, бо людзі будуць самалюбныя, срэбралюбцы, пыхліўцы, ганарыстыя, блюзнеры, непаслухмяныя бацькам, няўдзячныя, нячыстыя, бязлітасныя, няўмоўклыя, паклёпнікі, неапанаваныя, жорсткія, ненавіснікі таго, што добрае, здраднікі, неразважныя, фанаберыстыя, якія больш любяць асалоду, чым Бога, якія маюць выгляд пабожнасці, а сілы яе адракліся. Ад гэткіх адварочвайся.
Цяжкі час прыходзіць з цяжкімі людзьмі. Праблемы нашага свету і грамадства ў сярэдзіне нашага сэрца. Бяда знутры. Яшчэ большая праблема, калі людзі не хочуць мяняцца. Навошта мне Божы курс? Я буду пражываць сваё ці чужое жыццё. Самая страшная прыкмета часу – злыя людзі. Іх можна ўбачыць у люстэрку. Можа, таму павялічылася злачыннасць і сталі больш жорсткімі законы. Я кожны дзень еду на працу міма дома правасуддзя. Крыху цікавіўся тым, як працуе наша сістэма. Вярхоўны суд Беларусі на афіцыйным узроўні даў справаздачу аб рабоце судовай сістэмы ў 2022 годзе. За год беларускія суды разгледзелі 34 864 крымінальныя справы, па якіх асудзілі 38 206 чалавек. Апраўданы былі пры гэтым усяго 33 чалавекі, ці 0,09% ад агульнай колькасці. Распаўсюджваецца суіцыд, педафілія, алкагалізм, ужыванне і распаўсюджванне наркотыкаў. Дзяржава прымае меры. На розных узроўнях працуе з дзецьмі, падлеткамі і моладдзю. Акцэнт – мінулая, вялікая акчынная вайна. Але любая тэма, звязаная з ваеннымі дзеяннямі, неадназначная. Першая сусветная, другая сусветная, В'етнам, Афганістан, Чачня, СВА. Так мала павучальнай пазітыўнай гісторыі. Як бы мы сёння не называлі тыя ці іншыя подзвігі, выканалі грамадзянскі абавязак, здзейснілі вялікі подзвіг, абаранілі радзіму, калі проста адны людзі забівалі другіх. Калі абаранялі здаровае грамадства, калі нападалі хворае грамадства. Цяжка усведамляць, але колькі болю вакол нас, а значыць, мы будзем пажынаць наступствы ваенных дзеянняў ва Ўкраіне, Расіі, Ізраілі, Палестыне. Нядаўна мне трапіла кніга Харальда Йеннера «Воўчы час». Кніга аб пасляваеннай Германіі і немцах з 1945 па 1955 гады. Факты. Разбурэнне гарадоў. Па падліках немцаў, калі б усё будаўнічае смецце Берліна склалі ў адну гару, то яе вышыня складала б каля 4 кіламетраў. Голад, жах, ігнараванне сапраўдных прычын праблемаў. Немцы не прымалі той факт, што ад іх імя здзяйсняліся самыя жахлівыя злачынствы ў 20 стагоддзі, што прадстаўнікі іх нацыі спрабавалі цалкам знішчыць нацыю габрэяў. 1,6 мільёнаў сірот, якія не ведалі свайго прозвішча. Папулярныя лозунгі «Мы ахвяры», бамбардзіровак, галечы, згвалтаванняў. Паэт Эрнест Віхерт звяртаўся да маладых людзей. І вось мы стаім перад пакінутым домам і глядзім на вечныя зоркі, якія мігцяць над руінамі свету. Такія самотныя, якім ніколі яшчэ не быў ніводны народ. З кляймом ганьбы, якой не ведаў ніводны народ. Праціснуўшыся лбамі да разбітых сценаў, мы шэптам паўтараем вечнае пытанне – што нам рабіць? Вырасла новае пакаленне. У 1968 у Нямецчыне пачаўся масавы студэнцкі рух. Маладыя людзі патрабавалі ад бацькоў пакаяцца за вайну. Немцы прызналі генацыд. Сімвалам нацыянальнага пакаяння Германіі і ўзорам для іншых народаў і краін канцлер ФРГ Вілі Брандт на каленях перад помнікам ахвярам варшаўскага гета. Адбылося пераасэнсаванне мінулага, каб яно не цягнула на дно. Навошта вывучаць сусветную, беларускую, біблейскую і хрысціянскую гісторыю, каб навучыцца думаць? Бо толькі я ведаю намеры, якія маю пра вас, кажа Господ, намеры на добро, а не на зло, каб даць вам будучыню і надзею. Так пісаў прарок Ерамія. Кнігі Старога Запавету сведчаць, блізкасць з Богам ацаляе. Кнігі Новага Запавета сведчаць, Евангелие ўплывае на ўсё. Евангелие стала адказам на праблемы грамадства тады. Багатыя і бедныя, свабодныя рабы, габрэі-язычнікі на царкоўнай лавачцы ператварыліся ў адзін народ. Евангелие застаецца адказам на праблемы грамадства сёння. Колькі змянілася жыццяў і сем'яў дзякуючы біблійным загадам і прынцыпам, якія сталі практыкаваць людзі. Евангелие – лепшы адказ на праблемы майго сэрца зараз. Біблія – гэта вечная кніга. Яна задае няпростае пытанне майму сэрцу сёння. Ад адказаў залежыць не толькі сучаснасць, але і будучыня.
Ян Хрысціцель выходзіў да Іардана і заклікаў народ пакаяцца. Пасля яго арышту Ісус прапаведваў: «Споўніўся час, і наблізілася валадарства Божае, навярніцеся і верце ў Евангелле». Апосталы не стамляліся нагадваць пра гэта сваім сучаснікам. Павел звяртаўся да язычнікаў: «Дык Бог, зважаючы на часы няведання, загадвае цяпер усім людзям паўсюль навярнуцца, бо прызначыў дзень, у які мае судзіць сусвет паводле справядлівасці праз мужа, якога вызначыў, даўшы усім пэўнасць, уваскрасіўшы яго з мёртвых». Як бы хацелася, каб прыметай нашага часу стала пакаянне. Што такое пакаянне простымі словамі? Перамена розуму, сэрца, жыцця. Гэта метамарфоза. Гусеніца ператвараецца ў матылька. Гэта пацалунак неба і абдымкі Господа. Пакаянне – гэта самы вялікі цуд, які я перажыў і бачыў. Няхай такая перамена здарыцца з кожным і захаваецца ў памяці. Последнее время, как эхо над миром летит, спешите оставить греховное бремя. Призыв Иисуса звучит, спешите оставить греховное бремя. Призыв Иисуса звучит, как было дневное, звучит над землею, так будет в последние дни. Стремитесь всем сердцем и сею душою спасение в ковчеге найти. Стремитесь всем сердцем и сею душою спасение в ковчеге найти. Мир тонет в грехе и безбожии, стремлением к богатству его, но также могуча еще милость Божья, прощение людям дает, но также могуча еще милость Божья, прощение людям дает. Как было дневное, звучит над землею, так будет последние дни. Стремитесь всем сердцем и всею душою спасение в ковчеге найти. Стремитесь всем сердцем и всею душою спасение в ковчеге найти. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.